З незаконнага абароту супрацоўнікамі інспекцыі канфіскавана каля 400 метраў браканьерскіх рыбалоўных сетак. Выяўлена 4 вынікі крадзяжоў драўніны з ляснога масіву ў Кобрынскім раёне. Літаральна на днях у Столінскім і Брэскім раёне з доказамі затрымалі 2 аматараў рыбалкі браканьерскімі метадамі. І такі спосаб дабычы рыбы абярнуўся абодвум у даволі круглую сумму. Так, рыбак в Столинском районе устанавливал ставные сети. В данном случае гражданин будет вынужден уплатить сумму в размере 2205 рублей за нанесенный ущерб природе и 110 рублей за выловленную рыбу. Аналогичный случай произошел и под городом Бреста. В вечернее время установил 6 сетей в канале, расположенном вдоль трассы М1. Наши инспектора с поличным его взяли за содеянным деянием, ущерб от которых составил более 2000 рублей. Супрацоўнікі інспекцыі нагадваюць, што пераднавагоднія паходы ў бясплатны прыродны супермаркет за рыбай, мясам дзікіх жывёл, навагоднімі ёлкамі з браканьерскімі прыладамі можа абысціся вельмі дорага і сапсаваць надоўга перадсвяточны настрой.